Усім прывітанне! Сёння мы разгледзім вельмі прыгожую кніжку «Загадка прынцэсы Агнессы». Яе напісала Кацярына Хадасевіч, якая радзілася ў 1979 годзе. На даны момант ёй таксама, як і маёй маці, 46 гадоў. У яе ёсць вельмі многа ўзнагарод, напрыклад, нацыянальная літаратурная прэмія, медаль Максіма Богдановича і медаль Максіма Віткі. У кнізе «Казкі прынцэсы Агнессы» роўна 3 апавядання. У першым з іх гаворыцца аб тым, як маленькай прынцэсе Агнессе трэба знайсці сябе жаніха. Яна не хоча багатага, але глупага, яна хоча разумнага. У дзень, калі ёй трэба было выбіраць жаніха, прыйшлі толькі багатыя цары і імператары. Прынцэса загадала загадку, але ніхто яе не разгадаў. Загадка была такая, што за вайна гэта, у якой у канёў няма капыт, а ў сланоў няма хобатаў, усе фігуры знаходзяцца ў клетках, ёсць кароль і каралева. Верны адказ быў шахматы, але яго даў прынцэсе невялічкі селянін, які быў вельмі бедны. Пасля гэтага паміж імі састаялася партыя і атрымалася нічыя. Прынцэса ўзрадавалася, што гэты селянін быў вельмі разумны. Яна на ім і пажанілася. Таксама я раскажу аб апошнім апавяданні. Яго назва – гэта «Шахматная каралева». У ім кажацца аб тым, як князь праязджаў праз гандлёвую алею, і купцы хацелі палучыць дзенег ад багатага чалавека, а той пазваў іх з сабой. На наступны дзень прыйшлі амаль усе купцы, што былі на алеі. Князь наказаў ім гуляць у шахматы. Хто выйграе, палучае 2 манеты, хто прайграе, палучае 1 манету і ўходзіць. Так яны гулялі, пакуль не засталася 9 чалавек. Ім трэба быў яшчэ 1 чалавек, і так стала 10, а што было далей, вы даведаецеся самі. Я мару, што гэта кніга вельмі павучальная, таму што яна не вучыць цябе гуляць у якія-небудзь гульні, якія могуць паўразіць цябе і тваім сябрам. Яна вучыць цябе быць вельмі разумным і ўдумчывым. Усім пака і да новых сустрэч!